Хвала Христу! Працягваем з вами наши разважанні па Евангелію ад Матвея і маем 13 раздзел, адны з самых кароткіх прыпавесцяў Евангелі, але вельмі змястоўныя, вельмі глыбокія па сваёй ідэі. Гэта прыпавесць пра гарчычнае зерне і пра закваску, яны вельмі падобныя. Гэта 13 раздзел, вершы 31, 34, 35. Пасля ён прапаведваў ім іншую прыпавесць, кажучы: «Валадарства нябеснае падобнае да гарчычнага зерня, якое ўзяў чалавек і пасеяў на полі сваім. Хоць яно меншае за ўсялякае насенне, калі вырасце, бывае вышэйшым за іншыя расліны і становіцца дрэвам. Так што прылятаюць птушкі нябесныя і гняздзяцца ў галінах яго». Іншую прыпавесць прапанаваў ім: «Валадарства нябеснае падобнае да закваскі, якую жанчына узяла і паклала ў 3 меры мукі, аж усё укісла». Усё гэтае Езус гаварыў народу прыпавесцямі і без прыпавесці не казаў ім, каб збылося сказанае прарокам: «Адкрыю ў прыпавесцях вусны мае, раскажу ўтоенае ад стварэння свету». І такім чынам маем дзве каротенькія прыпавесці, назваў бы іх пра малое і важнае. Першая прыпавесць, найбольш на ёй засяродзімся, гэта пра гарчычнае зерне. Напэўна, трэба ведаць, што гарчыца мае розныя гатункі. І мне некалі паказвалі ў свой час гарчычнае зерне, там бліжняга ўсходу, сапраўды такое, як шалуха, такое вельмі мініатюрнае. Але памятаю такі эпізод, калі адзін святар прапаведваў пра гарчычнае зерне, якое яно малое, і жанчына прынесла гарчыцу паказаць, што ёсць намнога меншае зерне, чым гарчычнае. Гэта розныя гатункі. Христос гэты вобраз выкарыстоўвае, і логіка гэтых прыпавесцяў, яна даволі ясная, што Бог сеяць нешта малое, а ў выніку вырастае нешта вялікае, агромнае, важнае, значымае. І, канешне, можна ў мегагісторыі разважаць этую прыпавесць, і найчасцей так мы і робім, і, магчыма, так і правільна. Калі, напрыклад, гаворым, што Христос пачынае сваю місію з 12 апосталамі, а пасля ў выніку маем і сусветную рэлігію. Альбо, напрыклад, калі гаворым, што гэтых 12 апосталаў гэта простыя, у большасці неадукаваныя мужчыны, у большасці, а ў выніку маем там культуру, палітычныя ўплывы, беручы кантэкст гістарычны, то і мілітарныя ўплывы, ваенныя, касцёл стаў агромнай махінай, і каралі яго баяцца, і на ўсіх уплывае, і ўсе перад папам танцуюць. Возьмем часы сярэднявечча. Можна ў такім ключы разважаць, але я спрабую разважаць не ў кантэксце мегагісторыі, а ў кантэксце нават нечага такога прыватнага, як у нашым жыцці асабістага. Як гэтая логіка Богам пасеянага малога, як яна працуе на самой справе. Напрыклад, для мяне вельмі класныя вобразы, яны сапраўды такія, которые прамаўляюць, это вобразы Віктора Гюго з кнігі «Адрынутыя, отвержаныя». Хаця б, напрыклад, дзе катаржніку Жану Вальжану, епіскап, у которага ён хаваецца і абкрадае яго, і епіскап яго біскуп не здае паліцыі, а ў выніку аддае нават свае срэбраныя падсвечнікі. І ён пасля, гэты чалавек, так узрушаны, што яго не здалі, што ніхто не мае да яго прэтэнзіі, і наадварот уратавалі яго, ён пасля ўсё жыццё носіць гэтыя падсвечнікі з сабой.
Яму прыходзіцца ўцякаць, хавацца, мяняць свой вобраз, зноў мяняць стыль жыцця, але ён заўсёды бярэ з сабой гэтыя падсвечнікі. Але і тады і біскуп, калі абараняе яго перад паліцыяй, это трэба сюжэт увесь расказваць, там ужо, канешне, гэтага не раблю. Ён гаворыць такія словы вельмі важныя, што я вырываю вашу душу у д'ябла, я выкупаю вашу душу. І там сутнасць такая, што ён скраў у біскупа сталовае срэбра, а біскуп робіць выгляд, што ён не скраў, а падараваў яму, і ў выніку зверху дае яшчэ гэтыя падсвечнікі срэбраныя. І пасля гэта чалавек усё жыццё іх сабой носіць. Вот як нешта, эпізод, который паўплываў на тваё жыццё, перамяніў цябе на ўсе твае гады жыцця. Вось нейкі эпізод, который трываў там адзін дзень, а па сутнасці нават там некалькі дзесяткаў хвілін, а ты памятаеш пра яго ўсё жыццё, і плёны гэтага эпізода яны агромныя. Другі прыклад, который мяне ўражвае з той самай кнігі «Адрынутыя», ён больш такі негатыўны, але ўсё адно таксама, канешне, Віктор Гюго нешта важнае паказвае. Гэта калі гэты катаржнік, калі Жан Вальжан яшчэ там на пачатку твору, ён сустракае хлопца Жерве, здаецца, яго так завуць. І гэты хлопец падкідвае манетку, яна там выпадае з яго рук, каціцца па дарозе, і Жан Вальжан, гэты катаржнік, наступае нагой на гэтых 40 су. Гэта дробная манетка, і ў выніку ён адштурхае хлопца, крычыць на яго і забірае яму гэтую манетку, чыста са злосці. І пасля, это негатыўны вобраз, але ён будзе увесь час памятаць пра гэтага хлопчыка. Вось гэты эпізод, который ён учыніць, ўсё-такі, хоць гэта і зло, хоць гэта і грэх, але это нешта такое, у перамененым сэрцы так на яго ўплывае, што ён не можа забыцца пра гэта. І, канешне, я не пра сам учынак зла маю на ўвазе, а пра ўвогуле гэтую гісторыю, як Бог ёй карыстаецца, як Бог дапускае гэтую гісторыю, і ў выніку яна выхоўвае гэтага чалавека. І для мяне вось гэтая прыпавесць пра гарчычнае зерне, яна скарэй нагадвае не мега-гісторыю хрысціянства. Яна скорей мне асабіста нагадвае вот такие вот эпизоды, которые здараюцца ў нашым жыцці, такія вось Божыя эпізоды, которые радыкальна нешта з намі робяць, радыкальна мяняюць і на працягу гадоў даюць свае вынікі. Калі я вот у такім ключы разважаю нават пра сябе асабіста, то я ўзгадваю, падзялюся такі эпізод важны для майго жыцця, калі аднойчы сустрэў чалавека ўжо многа гадоў назад, который, па-свойму ў жыцці назовём так, пацярпеў і не мог там нідзе ўладкавацца на працу. Былі там свае прычыны і абсалютна нічога не склейвалася, не складвалася. І я, гледзячы вось на гэтую гісторыю этой маладой дзяўчыны і гледзячы, як яна пакутуе, мучаецца, як складана ўсё ў яе жыцці складваецца, я чамусьці даволі хутка вырашыў спрабаваць ёй дапамагчы, проста з такога пачуцця несправядлівасці людской. Вот просто хацелася сказаць, як жа ж так, такі хорошы Божы чалавек, і вот у яго нічога не атрымоўваецца, як жа так? Я памятаю, што я ўсё, што мог зрабіць, спрабаваў зрабіць, каб дапамагчы з працай. Не магу сказаць, што мне это атрымалася. Не магу сказаць, што там пайшло па розных прычынах. Тым не менш, я актывізаваўся дзень за днём, мяне гэтая тэма турбавала. І ў выніку, вось гэтага такога пачатковага клопату я з гэтым чалавекам пазнаёміўся, і гэты чалавек стаўся блізкім, і гэта блізкі духоўны для мяне чалавек ужо многія годы. І вось, здаецца, праз нешта такое малое, дробнае,
у выніку малюецца цэлая вельмі прыгожая, значимая для мяне гісторыя, которая цягнецца годы, а магчыма будзе цягнуцца ўсё жыццё. Чарговы эпізод, который узгадваю пра нешта такое, вот малое Богом пасеянае, которое прарастае ў нешта агромнае. Калі я яшчэ служыў у чырвоным касцёле, прыходзіла на службы, которые адпраўляў вечары, прыходзіла адна пратэстантка, слухала мае казанні. Пасля заўсёды ў яе былі нейкія пытанні. Мы доўга-недоўга размаўлялі пасля імшы, яна чакала мяне, пасля малітваў, пасля часам вяртаючыся разам супольна, мы ў суседніх раёнах у Мінску жылі, таксама там нейкія пытанні, размовы былі. І не магу сказаць, што это невядома што. Але я перакананы, што гэта быў той перыяд, калі Гасподзь сеяў сваё зерне, і яно прарасло з перспектывы гадоў. Таму што прыйдзе час, калі я буду знаёміцца з пратэстантамі, буду служыць у калоніі, дзе будзе шмат пратэстантаў, буду ведаць пратэстантаў на свабодзе, буду знаёмы з некаторымі пастарамі. І ў выніку вось гэтая, назовём, з'ява хрысціянства, хоць па-свойму трагічная, як пратэстантызм, бо там раскол, падзел хрысціянства, у плане гісторыі. Але вось, назову это так, з'яву пратэстантызма для мяне сталася важнай, і па сённяшні дзень яна важная. І я бачу, што это нейкі провід Божы, што вот тады вось праз гэтую жанчыну Гасподзь сеяў і адкрываў тое, што для мяне было абсалютна чужым і непазнаным. Это для мяне асабіста чарговы прыклад. Нечага малога, што ў выніку перарастае ў нешта вяліка, агромнае, важнае. І думаю, што часта ў жыцці многіх людзей это может быть нейкае слово, нейкія рэкалекцыі, нейкая сустрэча мімалётная, часам нейкая канферэнцыя, которая проста на перспектыву гадоў нешта мяняе, нешта сур'ёзна, нешта глобальна. Вот так вот это працуе. Таму для мяне намнога больш блізка глядзець на гэтую прыпаведзь у кантэксце нашай асабістай гісторыі, а не гісторыі хрысціянства на 2000 гадоў. На 2000 гадоў. Магчыма, можна глядзець і так, і сяк. Да. Але для мяне нейкі кантэкст нашых гісторый асабістых, ён больш, нейкі больш значымы, больш важны. Думаю, з апосталамі нешта падобнае адбылося, калі яны сустрэліся з Хрыстом. Такая вось мімалётная сустрэча. Евангелие нам апісвае, што ў пэўным моманце Христос прапаведваючы, яму трэба было па прычыне вялікага натоўпу людзей аддзяліцца ад іх, і ён просіць лодку, бо там былі рыбакі каля берага, которые там ужо скончылі лавіць рыбу. Ён з лодкі прапаведвае, пазычыўшы такім чынам іхную лодку, іхны човен. Пасля гэтай навукі Христос кажа: закіньце сеткі, адбываецца цудоўная лоўля рыбы, і гэта прызванне апосталаў. І вось, здаецца, з нечага такога малога, гэтага эпізода, гэтай сустрэчы, раптам пачынаецца нешта сапраўды вялікае. Але, канешне ж, каб нешта такое было, это далёка не ўсе гісторыі такія, з которымі мы сустракаемся. Мы маем поўна здарэнняў на працягу нашага жыцця, поўна рознай гісторыі кожны дзень. Каб нешта такое было, ты гэта памятаеш. Гэта нейкі план Божы. Хочацца сказаць, што гэтае зерне, пра которое кажа Христос, гарчычнае, малое, яно мае ў сабе, назовём это так, нейкі скрыты код ДНК. Мае ў сабе нейкі агромны план, а не выпадковасць нашай гісторыі, выпадковасць здарэння. Таму гэта, канешне ж, это далёка не любыя пабожныя гісторыі, не любыя пабожныя рэкалекцыі і пропаведзі і сустрэчы. Канешне ж, не пра гэта ідзе гісторыя, і не пра гэта ідзе размова, і
І толькі зразумець можаш ты, ці это такое гарчычнае зерне было з перспектывы часу. Калі ўжо бачыш, як гэтае дрэва вырасла, калі ўжо бачыш, што нават іншыя людзі карыстаюцца плёнамі вось гэтага дрэва. Это як вобраз птушак, которые гнездзяцца у цяні гэтага дрэва, у галінах гэтага дрэва. Ян Златавусны, каментуючы гэтую прыпавесць, ён кажа, што гэты вобраз зерня – гэта прапаведванне. Цяжка сказаць, згаджаюся, не згаджаюся, але сапраўды нешта ў гэтым ёсць. Таму што прапаведванне, яно таксама здаецца такое даволі такой малаважнай справай на самой справе. Вось рытуалы, которые робяць цуды, нейкія рытуалы, за гэтым людзі павядуцца. Сацыяльная паслуга, которая вырашае сацыяльныя праблемы, вось за гэтым людзі павядуцца. А прапаведванне – гэта тое, што ў перспектыве мяняе наш вобраз думкі. Магчыма, памяняе, магчыма, не. Магчыма, плёны нейкія будуць, магчыма, не будуць. Сапраўды прапаведванне выглядае даволі такі бескарыснай справай. Такой, з якой не шмат толку будзе. І таму апостол Павел будзе казаць, што Богу спадабалася збаўляць выбраных праз глупства прапаведвання. Так кажа Павел. Думаю, што ў гэтым ключы разважае таксама Ян Златавусны, што вось гэтае зерне на самой справе по-людску гледзячы нікчэмнае, а яно ў выніку такія плёны прыносяць. Ну і, канешне ж, это хрыстовае прапаведванне. Пасля это будзе прапаведванне апосталаў. В гэтым плане згаджаюся з Янам Златавусным. Некаторыя айцы касцёла гэтую прыпавесць звязваюць з прыпавесцю пра сейбіта. Памятаем, мы ўжо разважалі. І там Христос гаворыць пра розныя стадыі росту зерня, што незразуменне зерня, пасля там перашкоды розныя, зерня не прарастае, альбо прарастае адразу гіне. І ў выніку Христос кажа, што калі зерне ўпадае на ўрадлівую глебу, то вырастае і прыносіць плён у 30, у 60, у 100 разоў большы. І многія айцы касцёла разважаюць, што вось з гэтай прыпавесці пра сейбіта вынікае, што 3/4 часткі зерня гіне. А там, дзе яно не гіне, там плёны ў разы большыя. І недзе яднаючы гэтыя дзве прыпавесці, многія сапраўды святыя айцы касцёла гавораць, што зерне, которое сеять Христос, это ёсць Слово Божие. І яно у многіх гіне, у многіх людзей, але тыя, хто дазволілі яму ўзрасці, а як правіла, это будуць тыя, хто зразумелі, тыя, хто не дазволілі гэтаму міру заглушыць гэтае зерне і клопатам гэтаму міру, і перашкодам заглушыць. Вось, тыя, хто ўсе гэтыя стадыі праходзяць, дазваляюць, каб гэтае зерне прарастала, і яно будзе вялікім дрэвам. Інакш кажучы, ідзе размова пра людзей, которые усур'ёз успрынялі яго слова. І вось гэтая логіка, нешта ў гэтым таксама ёсць, таксама з ёй згаджаюся. І яна недзе ідзе ў тым самым ключы, што Ян Златавусны, што зерне – гэта прапаведванне слова. І там, дзе людзі ўсур'ёз усё-такі займуцца гэтым зернем, вось, яно вырасце ў такія памеры дрэва, дасць вялікія плёны, і іншыя ўжо будуць карыстацца плёнамі гэтага дрэва. І вось этот яшчэ цікавы вобраз птушак. Гэта тое, што птушкі самі прылятаюць. Іх ніхто не гоніць. Слухайце, вельмі цікавы вобраз. Таму што як жа шмат мы сапраўды мучаемся, калі нам здаецца, што на сілу неяк трэба пераканаць людзей, прывязці. Не. Божае зерне так прарастае, што падобна як да Хрыста людзі самі прыходзяць,
Вот так вот і птушкі пад гэтае дрэва таксама самі злятаюцца. Яны адчуваюць асалоду ў гэтым дрэве, цень нейкую адчуваюць, плёны адчуваюць, яны могуць паесці. Ну, тут можна разважаць, што кольвічы нейкую бяспеку адчуваюць у гэтым дрэве. Вот так вот адбываецца, калі Божая справа ў нас прарастае, ну, іншыя самі тады цягнуцца, самі прывабліваюцца да таго, што Божая ў нас вырасла. Як па мне, то яшчэ тут, магчыма, ў гэтай прыпавесці можна ўбачыць логіку духоўнага росту. Гэта тое, што Божыя справы, яны ніколі не ажыццяўляюцца адразу, трэба даць час. І тое, што пасеянае Богам малое, трэба даць час, каб была дынаміка, каб была праца, каб прайшоў Богам прызначаны час. І калі ўсё добра па-божаму складваецца, то з перспектывы часу, а гэта ёсць духоўны рост, это ёсць дынаміка, з перспектывы часу нешта там атрымоўваецца вялікае. І цяпер другая прыпавесць вельмі падобная да яе. Гэта прыпавесць пра закваску. Увогуле, як па мне, узнікае пытанне, навошта Христос з той самай логікай такую ж каротенькую прыпавесць дае. Ну, цяжка растлумачыць. Да? Нехта прабуе тлумачыць, што зерне і дрэва гэта нешта знешняе, а закваска это нешта ўнутранае. Нехта такі вобраз бачыць, што Царства Божае і знаружы расце, але таксама ўнутры цябе нешта адбываецца, духоўны скрыты свет. Нешта ў гэтым ёсць, але я асабіста чамусьці звярнуў увагу, што Христос гаворыць пра закваску, якую жанчына ўзяла і паклала ў 3 меры мукі. Можа, неправільна так разважаць, але, магчыма, нешта ў гэтым трошку ёсць. Што першы прыклад пра зерне – гэта праца аграрная, которая больш характэрная будзе для мужчын. Это праца садзіць, працаваць, пахаць, больш для мужчын. Для жанчыны кухня, хаця, канешне, на Бліжнім Усходзе не факт, што это жаночая справа, мужчыны таксама займаюцца гэтым, але Христос гаворыць пра жанчыну ўсё-такі, которая кладзе закваску ў 3 меры мукі. Магчыма, неправільна пра такое думаць, але я такі акуратненька раблю высновы, што Царства Божае і духоўныя плады, і духоўны рост датычыць усіх нас. Магчыма, это важна было недзе там нават пачуць габрэям, которые у асноўным мужчыны займаліся пазнаваннем Пісання. Гэта яны даследавалі Тору, гэта яны былі кніжнікамі. Жанчыны займаліся дзяцьмі і бытам. Магчыма, сёння гэта ўжо знікла, вось этот вот знік, гэта падзел. І, магчыма, у тыя часы Хрыста вось этот акцэнт на жаночы вобраз, ён меў як бы сваё значэнне, сваю ролю, што гэты рост духоўны, нечага духоўнага адбываецца таксама ў жыцці жанчыны падобным чынам, як і ў жыцці мужчыны. І, можа, апошняя на гэтую прыпавесць, таксама чарговая думка, гэта тое, што вобраз малога зерня, магчыма, сімвалізуе нешта малаважнае на дадзены момант і нешта незразумелае. Нешта, што для цябе не мае ніякага значэння і пустое. А можа, нават і раздражняе. А ў выніку, калі ўсё-такі гэта Божае, час пройдзе, і ты ўбачыш вынікі Богам пасеянага. Я, калі пра гэта думаю, што это может быть для нас нешта незразумелае, а нават тое, што злуе, я ведаю, у сваім жыцці ёсць такія моманты, которые раней я глядзеў, назіраў, просто як Бог іх закладвае, і я не разумеў, сапраўды бунтаваўся. Я не згаджаўся ўнутрана, мне цяжка было слухаць на тую ці іншую тэму, але пасля як бы Богом пасеянае, праходзіць час, яно пачынае прарастаць. І ў цябе іншы спосаб мышлення з'яўляецца, і
і ты пачынаеш разумець тое, што рабіў Бог тады, года назад, а на той час ты это ўспрымаў нават з бунтам. І такіх эпізодаў у мяне ў жыцці даволі шмат. Хаця бы пачынаючы ад таго, як я пачынаў знаёміцца з рухам харызматычным і з Духам Святым, я не на ўра гэта рабіў. Я быў вялікім крытыкам, я быў супраць, я не разумеў, я бунтаваўся, я злаваўся, а Бог сваё рабіў, сваё сеяў. І таму для мяне гэта праўдзівае. Калі людзі бескрытычна, на ўра, за нешта бяруцца, у маім выпадку так не было. Многія Божыя рэчы, яны нараджаліся з нейкім такім унутраным непрыняццем на пачатку і незразуменнем. А пасля праходзіць час, і ты па плёнах бачыш на самой справе, што гэта такое было. Пахвалёны Езус Христос.